хутчэй за ўсё будзе змена статусу кво, будзе альбо перамір'е, альбо эскалацыя. І ў тым выпадку роля Беларусі ўзрастае значна. У выпадку эскалацыі беларуская тэрыторыя становіцца зноў крытычна патрэбная, і размяшчэнне арэшнікаў ядзернай зброі робіць Беларусь як бы актыўным удзельнікам пры выпадку эскалацыі з боку Расіі супраць краінаў еўрапейскага звязу. А у выпадку замірэння зноў пытанне Беларусі пачынае гучаць. Мы з еўрапейцамі прагаварылі, каб яны ў перамовах мірных, а ўчора скончыліся ў Жэневе новы раунд перамоваў, без удзелу. Была частка без удзелу еўрапейцаў, была частка з удзелам еўрапейцаў. І мы прагаварылі, каб еўрапейцы ўключылі ў свае патрабаванні вывад расійскіх войск. Я думаю, што зараз і Кая Калас, крыніцы, якія вось учора агучылі, а Кая Калас таксама на закрытых сустрэчах яна гаворыць пра тое, што ім важна, каб расійскія войскі выйшлі не толькі з тэрыторыі Украіны, але таксама з Беларусі, каб спыніць таксама Малдова і Прыднястроўе праблему. І я думаю, што Еўропа будзе за нас упісвацца зараз. Просто ствараецца новая дынаміка, якая можа паставіць Беларусь на парадак дня. Мы можам першую чаргу дабівацца такой выводу дэмілітарызацыі, расійскай дэмілітарызацыі Беларусі, каб расейцы выйшлі з Беларусі. Другое, мы можам дабівацца транзіту, мы можам ціснуць на Лукашэнку, на саступкі, якія потым павінны прывесці да дэмакратычных выбараў у перспектыве. Сцэнарыяў вельмі шмат. І ў кожным з гэтых сцэнарыяў вельмі важная геапалітычная сітуацыя. Калі Украіна будзе моцная, калі еўрапейскі звяз будзе падымаць пытанне Беларусі, калі амерыканцы будуць далей уцягнутыя ў беларускі працэс, у нас можа з'явіцца шанец таксама на перамену Беларусі.